Окей, всем добрый вечер. Меня зовут Макс Кохан. Я магістр паліталогіі, выпускнік Беларускага дзяржаўнага універсітэту і Варшавскага універсітэту. Так, на штодзень займаюся больш пытаннямі Еўропы, асабліва цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Але Злучаныя Штаты Амерыкі для мяне гэта такое хобі, я б гэта назваў, таму даследаваць Злучаныя Штаты Амерыкі гэта заўсёды цікава, бо гэта вельмі цікавая краіна, вельмі цікавы народ, які там жыве, такі краіна без сваёй нацыі, але са сваім вялікім народам. Вось, ну сёння у нас занятак будзе такі, можа, трошачкі камеральны, і гэта добра, таму што мы зможам больш падрабязна абмеркаваць, калі нейкія пытанні нас будуць цікавіць. Э, Сапраўды, нягледзячы на тое, што гэта тэма можа падавацца вельмі палітычнай, я не буду ўваходзіць у пытанне такой палітыкі штодзённай, публічнай, бо найважнейшае я закладаў у тэму, як функцыянуюць Злучаныя Штаты, паказаць вам, на якіх падставах, на якіх прынцыпах функцыянуюць Злучаныя Штаты і чаму гэта цікавіць так шмат людзей. І што мы можам узяць з іхняга досведу ці то для Беларусі, ці для тых краінаў, дзе мы жывем. На пачатку, так трошачкі на разагрэвачку, я прапаную такія два невялічкія квізы, каб усе трошкі паўдзельнічалі. Першы квіз, яны даволі простыя. Першы квіз мы паспрабуем узгадаць як мага больш гарадоў у Злучаных Штатах Амерыкі і паглядзім, колькі гарадоў мы зможам разам усе ўзгадаць. Вось, таму, калі ласка, далучайцеся, вы уключаеце мікрафон альбо пішаце ў чаціку, і я дабаўляю гэты горад на мапу Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось я пачну, напэўна, самага простага варыянта. Гэта найвялікшы горад Злучаных Штатаў, гэта Новы Йорк альбо Нью-Йорк. Якія гарады ў Злучаных Штатах ведаеце вы? Чикаго, выдатна, горад вятроў, знакаміты сваёй мафіяй. Чикаго. Супер. У вялікім штаце Іллінойс. А яшчэ якія гарады? Дзе знаходзіцца, напрыклад, амерыканскі Дыснейленд? Добра, Лос-Анджелес, так, сталіца амерыканскага і сусветнага кінематографу. Лос-Анджелес. Ой, не туды ўпісаў. Лос-Анджелес, Каліфорнія, Сіэтл, у штаце Вашынгтон. Не трэба блытаць з горадам Вашынгтонам, бо яны знаходзяцца на розных канцах краіны. Добра, горад, дзе шмат казіно. Осцін, вельмі цікава. Такі горад, які не кожны можа ўзгадаць. Так. Осцін. Так. Сан-Францыска. Горад халмоў і цудоўных трамваяў. Так. Сан-Францыска. Майамі. Детройт. Калісьці сталіца вытворчасці аўтамабіляў усяго свету. Майамі. А дзе знаходзіцца амерыканскі Дыснейленд, хто ведае? Гэта таксама недалёка ад Майамі ў штаце Флорыда. Гэта горад называецца Арланда. Таксама вельмі папулярны горад у ЗША, гэта сталіца казіно. Дэлавэр. Вось аб Дэлавэр мы паразмаўляем трошкі пазней, бо Дэлавэр гэта не столькі горад, колькі амерыканскі штат. Ну і вядома, Лас-Вегас, сталіца казіно і азартных гульняў. У поп-культуру увайшла такая знакамітая фраза аб амерыканскіх астранаўтаў: «Houston, we have a problem».
Х'юстон гэта таксама горад у Злучаных Штатаў, у якіх знаходзіцца вось гэты цэнтрум кантралявання палётамі. Ну, вось мы бачым, мы так спрабавалі назваць найбольшыя гарады. Вось, і калі паглядзім, то можна заўважыць, што ў гэтых гарадах пражывае каля 10, вось у 11 гарадах, якіх мы пералічылі, пражывае каля 10% ўсяго насельніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі. Злучаныя Штаты Амерыкі даволі урбанізаваная краіна. Вось, але гэта яе палітычнаму ландшафце гэта вельмі відочна. Мы будзем сёння размаўляць аб амерыканскіх выбараў, і мы заўважым, што амерыканскія гарады галасуюць у вельмі адрознены спосаб ад такога прыгараднага ці нават вясковага насельніцтва. Добра, з гэтым мы скончылі. А цяпер давайте паспрабуем трошкі зрабіць больш складанае заданне. Паспрабуем назваць як мага больш амерыканскіх штатаў. Бо калі гарады мы чуем ці з поп-культуры, з фільмаў, з песняў, то з назвамі амерыканскіх штатаў трошечкі складаней. Ну, вось тут ужо быў узгаданы, напрыклад, штат Дэлавэр. Гэта маленечкі штат, з якога, дарэчы, паходзіць прэзідэнт Джо Байден. Флорыда, так, квітнеючы штат, вельмі добрае надвор'е, амаль праз увесь год. Каліфорнія, залаты штат. Вельмі цікавы штат, які далучыўся да ЗША пасля вайны з Мексікай. І сапраўды залатая ліхарадка адбываецца менавіта на тых тэрыторыях. Тэхас, так, вельмі папулярны астатні час штат. Ну і, напрыклад, ёсць штат, як і горад, ёсць штат Нью-Йорк. Джорджыя. Выдатна, так, гэта так названы персікавы штат. Вялікія плантацыі персікаў, Небраска, цудоўна. Ну, даволі арыгінальныя штаты называюць, такія, якія звычайныя людзі часам не назавуць. Так, Аляска, апошняя мяжа, так называемая. Дакота, вось Дакота цікава. Існуе дзве Дакоты. Ёсць Дакота паўночная, Норth-Дакота, і ёсць паўднёвая Дакота. Ну, паўднёвая Дакота вядомая з гары Рашмар. Такая гара, архітэктурны помнік, на які адлюстраваныя 4 твары найбольш выбітных амерыканскіх прэзідэнтаў. Вось, таксама, напрыклад, горад Сіэтл знаходзіцца... Так, уласна, горад Сіэтл знаходзіцца ў штаце Вашынгтон. Вось. Таксама мы можам пералічваць яшчэ, вось мы назвалі тут 10 штатаў, 11 штатаў. Вось, засталося яшчэ 39, але яны, можа, не так добра знаходзяцца на слуху, то можа, за выключэннем Іллінойса, у якім знаходзіцца горад Чикаго, Хаваі, ну і шмат іншых можна назваць. Арызона, абедзве Караліны, паўднёвая, паўночная, Мічыган, Пенсільванія, Агаю, Місуры, сапраўды. Кожны з гэтых штатаў гэта такая дзяржава ў дзяржаве. Аб гэтым мы будзем казаць. Кожны штат мае свае асаблівасці ў заканадаўстве, у людзях, якія там жывуць. Вось, напрыклад, калі мы гаворым аб штаце Іллінойс, гэта штат, у якім жыве, у параўнанні з іншымі, адзін з найбольшых адсоткаў амерыканцаў польскага паходжання. То бок, гэта даўнія эмігранты з зямлі альбо Рэчы Паспалітай, альбо Польшы. Шмат людзей з такімі, якія, напрыклад, могуць мець імя там Том Маліновскі. Вось, напрыклад, у іх был кангрэсмен з Іллінойса, як бы Том, ну, не вельмі польскае імя, а вось прозвішча, як мы бачым, вельмі польскае. Вось. Такая рознароднасць Злучаных Штатаў дазваляе натхняцца ім сапраўды, і гэта вельмі цікава
даследжваць Злучаныя Штаты, і таму сёння я паспрабую вам расказаць, на якіх падставах функцыянуюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Вядома, так, я уключу прэзентацыю. Вядома, з чаго пачынаюцца Злучаныя Штаты. Ну, гэта тэрыторыя, якая была адкрытая, ну, Хрыстафорам Калумбам, так, але пачала засяляцца каланістамі з абсалютна розных краінаў, якія ў той час удзельнічалі вось гэтай гонцы аб каланізацыі новага свету. Гэта былі і галандцы, напрыклад, Нью-Йорк спачатку называўся Новы Амстэрдам. Гэта англічане, якія ўцякалі з Вялікай Брытаніі праз рэлігійны пераслед. Гэта французы, гэта іспанцы, гэта нават датчане. І што цікава, напрыклад, калі вось мы бярэм не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі, але вось увесь гэты рэгіён абедзвюх Амерык новага свету, то, напрыклад, таксама ў Рэчы Паспалітай там была свая калонія. Мы можам аб гэтым не ведаць, але так, гэта быў остраў Табага, такі невялічкі остраў, які належаў не непасрэдна да Рэчы Паспалітай, а да аднаго з нашых васалаў, да герцагства Курлянскага. Вось. Але ўжо як незалежныя Злучаныя Штаты паўстаюць на мапе свету у 1774 годзе пачынаецца вайна за незалежнасць. І ў 1786 яны прагалошваюць сваю незалежнасць. Вось праз 2 гады будзе 240 год. Пабачце, незалежнасць прагалошваюць у 1776 і вось праз 2 гады будзе 250 год з паўстання незалежных Злучаных Штатаў Амерыкі. Канец 18 стагоддзя. Што ў гэты час адбываецца у Еўропе, напрыклад, хто памятае? Ну, вядома, на нашых землях, Беларусь, Рэч Паспалітая, адбываюцца 3 падзелы. Але паміж другім і трэцім падзелам пад кіраўніцтвам нашага слаўнага земляка Тадэўша Касцюшкі падымаецца паўстанне. Падставай гэтага паўстання былі спробы асэнсавання і спробы зменаў самой Рэчы Паспалітай. І яны базаваліся перш за ўсё на прынцыпах асветніцтва, які ў той час быў вельмі папулярны праз французскую рэвалюцыю, перш за ўсё. Вось. І Злучаныя Штаты Амерыкі менавіта паўстаюць у такім асяроддзі. З аднаго боку, гэта асветніцтва з канкрэтнымі ідэямі, аб якіх мы таксама будзем размаўляць. Французская рэвалюцыя паказвае тое, што тыранія можа быць зменена некай формай дэмакратыі чи рэспублікі. Вось. І ўсе гэтыя ідэі знаходзяцца ў галаўнейшых для Злучаных Штатаў дакументах. Гэта дэкларацыя аб незалежнасці і амерыканская канстытуцыя. Вось. Тое, як функцыянуюць Злучаныя Штаты Амерыкі, на гэтае пытанне найбольш дасканала адказвае менавіта амерыканская канстытуцыя. Яна пабудавана на канкрэтных прынцыпах. Перш за ўсё, гэта папулярная ў той час тэорыя раздзялення ўладаў. Што гэта значыць? Гэта значыць тое, што нягледзячы на тое, ці у галаве дзяржавы стаіць кароль альбо выбраны прэзідэнт, у яго не можа быць поўнай улады. Чаму так? Таму што ўсё гэта вядзе да тыраніі. Бацькі-аснавацелі Злучаных Штатаў, Томас Джэферсон, Бенджамін Франклін, асцерагаліся таго, каб Злучаныя Штаты ператварыліся ў тыранію, і для гэтага яны вельмі дасканала прапісалі, у чым розніца паміж гэтымі ўладамі. Вось. Да нашых часоў, у прынцыпе, ва ўсіх дэмакратычных і нават недэмакратычных краінах выкарыстоўваецца вось гэты прынцып раздзялення ўладаў, каб розныя людзі апавядалі за розныя галіны жыцця грамадства. Перш за ўсё, гэта
улада заканадаўчая, тая, якая дае нам законы, улада выканаўчая, тая, якая выконвае гэтыя законы, і ўлада судовая, якая кантралюе тыя папярэднія две галіны ўлады. Другая тэорыя, якая ўклалася ў прынцыпы Канстытуцыі ЗША, гэта прынцып тэорыі грамадскага дагавора. Што гэта значыць? Гэта значыць, што грамадства збіраецца разам, груба кажучы, абмяркоўвае і надзяляе некаторых сваіх прадстаўнікоў уладай, каб яны кіравалі гэтым грамадствам, каб яны рабілі жыццё гэтага грамадства значна лепшым. Трэці прынцып апісаны на падставе тэорыі натуральных правоў. Аб гэтым пішуць англійскія асветнікі. Перш за ўсё, гэта права да жыцця, права да маёмасці, права да свабоды рэлігіі, поглядаў і гэтак далей. І гэта будзе адлюстравана ў так званым біле о правах у першых 10 папраўках да амерыканскай канстытуцыі. Ну і чацвёртая тэорыя федэральнага ўладкавання дзяржавы, аб гэтым мы пазней пагаворым больш падрабязна, якая тэорыя федэральнага ўладкавання кажа нам аб тым, што дзяржава складаецца з некалькіх роўных паміж сабою структураў, тэрыторыяў, вось якія разам збіраюцца ствараць адзіную дзяржаву. Амерыканская канстытуцыя вельмі сціплая, вельмі кароткая. Там толькі 7 артыкулаў, ёсць прэамбула. Калі мы паглядзім, напрыклад, на беларускую ці ўвогуле амаль на ўсе еўрапейскія канстытуцыі, яна вельмі кароткая ў параўнанні з еўрапейскімі. Перш за ўсё таму, што у ЗША і ў Еўропе розны падыход да самого разумення права. У Еўропе прынята так званая рамана-германская прававая сістэма, па якой ўсё павінна быць дасканала прапісана. Амерыканцы выкарыстоўваюць так званую англасаксонскую сістэму прававую, у якій найважнейшае ёсць прэцэдэнт, які трэба ацэньваць згодна з напісанымі там абставінамі і словам закона. Вось, таму амерыканская канстытуцыя складаецца толькі з 7 артыкулаў, у якіх апісваецца, чым займаюцца штаты, чым займаюцца органы ўлады. Вось, і 27 паправак да яе. Першыя 10 былі прынятыя амаль адразу з канстытуцыяй, і яны гарантавалі людзям падставовыя базавыя правы, права веравызнання, права свабоды слова, права арганізацыю мітынгаў, права на зброю, права на тое, што ты павінен мець адваката, калі цябе хтосьці асуджвае, і гэтак далей. Вельмі цікавы дакумент. Першая канстытуцыя у свеце. Хто ведае, хто памятае, дзе была прынята першая канстытуцыя ў Еўропе і, адпаведна, другая ў свеце? Хто-небудзь памятае? Ці ведае? Может, Англия? Не, гэта не Англія. Гэта трошки такі супярэчлівы. Так, нам у чаціку правільна адказваюць. Гэта рэч паспалітая. Вось, сапраўды, Канстытуцыя 3 мая, першая ў Еўропе лічыцца. Хаця тут, напрыклад, украінцы не згаджаюцца, таму што яны лічаць, што некаторыя пастановы з Запорожскай сечы таксама яны маюць характар Канстытуцыі, яны былі раней. Таму, але вось мы, як нашчадкі таксама Рэчы Паспалітай, можам ганарыцца з таго, што вось мы ў Еўропе прынялі першымі, нават раней за Францыю. У Англіі, дарэчы, дагэтуль няма Канстытуцыі. Там ёсць такі як бы спіс законаў, але вось Канстытуцыі у такім разуменні звычайным для нас там няма. Добра. Ну вось я вам так украдцы апісаў той дакумент, які характарызуе Злучаныя Штаты Амерыкі, які як бы дае падставы таго, як яны функцыянуюць. І цяпер мы трошки больш падрабязна пройдземся па такім найважнейшым справам для Злучаных Штатаў, каб зразумець,
як гэта ўсё функцыянуе. Перш за ўсё, гэта федэралізм. З поп-культуры, з фільмаў мы вельмі часта бачылі, калі паліцыя пераследуе некага злачынца, ён там уцякае да мяжы паміж двума штатамі, і паліцыя не можа з гэтым нічога зрабіць, калі ён перасячэ мяжу паміж штатамі. Таму што па сутнасці Злучаныя Штаты Амерыкі гэта саюз 50 роўнапраўных такіх дзяржаў, якія з уласнага пажадання адмовіліся ад часткі сваіх правоў. Напрыклад, яны не могуць друкаваць уласныя грошы. Гэта можа займацца толькі нацыянальны ўрад. Яны не можуць, напрыклад, уводзіць нейкія тарыфы паміж штатамі. То бок, калі, напрыклад, ты вырошчваеш кукурузу ў Айове, то не можа быць так, што ты ўводзіш тарыфы на кукурузу з Місуры, каб абараніць сваіх фермераў уласных. Ты не можаш таксама падпісваць нейкія міжнародныя дамовы з іншымі краінамі, таму што ты як частка гэтага саюза, таму што на пачатку гэта быў саюз паўночнаамерыканскіх штатаў, ты адмаўляешся ад некаторых сваіх прэрагатываў на карысць цэнтральнага ўраду. Вось. Існуе тры ўзроўні гэтага федэралізму. Ну вось, федэральны, ўзровень штатаў і ўзровень лакальны. Вядома, яны паміж сабою могуць пераклікацца, але ёсць тое, чым займаецца толькі штат, ёсць тое, чым займаецца толькі федэральны ўрад, ёсць тое, чым займаецца лакальны ўлады, то бок нават не ўлады штатаў, а вось самыя такія, там, мэры гарадоў, саветы гарадоў на мінімальным узроўні. Чым займаецца федэральны ўрад? Перш за ўсё, міжнародныя адносіны. То бок толькі прэзідэнт, толькі ўрад можа адправіць амбасадара ў іншую краіну, таму што толькі ён будзе прадстаўляць інтарэсы ўсіх Злучаных Штатаў Амерыкі. Па-другое, гэта пытанне нацыянальнай абароны, гэта армія. У кожнага штата ёсць нацыянальная гвардыя, але гэта нешта накшталт, нават не паліцыі, гэта штосьці паміж паліцыяй і ўнутранымі вайскамі. То бок такое добраахвотнае апалчэнне, якое можа быць выкарыстана, напрыклад, калі пройдзе некая там повадзь, навадненне ці вялікі ўраган, яны будуць дапамагаць там пажарным і ўвогуле вайскам зрабіць парадак. Гэта таксама да федэральнага ўзроўню адносяцца некаторыя моманты, звязаныя з аховай здароўя, таму што галоўнай задачай цэнтра з'яўляецца забеспячэнне бяспекі гэтай дзяржавы, то бок Злучаных Штатаў Амерыкі. А бяспека можа быць вельмі шырока трактавана, таму што бяспека гэта і чыстае паветра, чыстая вада, гэта нейкі эпідэміялагічны кантроль над сітуацыяй, гэта энергетыка, і гэта вельмі шмат чаго, што мы можам падвесці да пытання, што такое бяспека. З свайго боку, штаты кантралююць, напрыклад, пытанні аховы здароўя ў рамах гэтага штата. Кожны штат мае там трошкі свае асаблівасці. Вядома, ёсць гэтая сістэма страхавання, але ў кожным штаце гэта адбываецца ў трошкі розны спосаб. Таксама адукацыя. У кожным штаце вельмі па-свойму, нават ад таго могуць быць розныя прадметы. У некаторых штатах можа быць сексуальная адукацыя, у больш ліберальных, а ў больш кансерватыўных штатах гэта будзе нешта накшталт правілах жыцця ў хрысціянскай сям'і, напрыклад, я так з галавы бяру, але штосьці больш-менш такога. Акрамя гэтага, кожны штат па-свойму вырашае, якім спосабам ён будзе праводзіць выбары. Бо мы далей будзем гаварыць аб амерыканскіх выбарах, і выбары гэта вельмі важная частка амерыканскай культуры,
і амерыканскага такога ладу жыцця. Чым займаюцца вось самыя лакальныя ўзроўні, то бок раённыя? Гэта служба 911, там пажарныя, хуткая дапамога. Гэта зноў жа пытанне адукацыі, але ўжо на такім узроўні лакальным. Яны таксама выбіраюць у кожным сваім там раёне, каунті, выбіраюць кіраўніцтва адукацыі, там што там 4 рокі, што там што 2 рокі. Гэта такі і таксама там пытанні там, не ведаю, лакальных дарогаў, лакальнай інфраструктуры. Але вось гэтымі, напрыклад, кампетэнцыямі яны дзеляцца разам са штатамі. То бок штаты таксама адпавядаюць за інфраструктуру, за адукацыю. Вось. І на кожным з узроўняў таксама важным з'яўляецца забеспячэнне ахова парадку, і ў кожнага з гэтых узроўняў ёсць свае інструменты. То бок у лакальных узроўнях гэта там некая мясцовая паліцыя, потым паліцыя штата ці вось народнае апалчэнне, нацыянальная гвардыя. І на ўзроўні федэральным Эдгард Джон Гувер пасля вайны заложвае федэральнае бюро расследавання, сыны ФБР, FBI, таго, каб мець магчымасць праводзіць, расследаваць правапарушэнні не толькі на ўзроўні штатаў, але тыя правапарушэнні, якія адбываюцца паміж штатамі, то бок у розных штатах. Бо раней гэта ўсё надавалася толькі да аднаго. Як бы займалася толькі паліцыя у канкрэтна гэтым штаце, што дазваляла злачынцам гэта выкарыстоўваць вельмі слушна. Вось такім чынам выглядае федэралізм у Амерыцы. Вось гэта падзел улады паміж нацыянальным урадам і ўрадамі асобных штатаў. Ну вось, мы таксама пагаворым аб 3 галінах улады ў Амерыкі, якія ўплываюць непасрэдна на жыццё гэтай краіны. Перш за ўсё, прадстаўнік заканадаўчай улады гэта Кангрэс США, ну то бок амерыканскі парламент. Характарыстычны будынак амерыканскага капітолія. Ён вельмі падобны, ён такі мае даволі, як гэта, тыповую архітэктуру, таму што у вельмі шмат якіх краінаў цэнтральнай і паўднёвай Амерыкі парламенты засядаюць таксама ў вельмі падобным будынку. Напрыклад, нават на камуністычнай Кубе дагэтуль захавалась будова кубінскага капітолія, які выглядае, ну, вядома, трошкі паменш, але архітэктура вельмі тыповая. І ў кожным з амерыканскіх штатаў таксама больш-менш падобная некая будова, асабліва ў тых, так назовем іх, новых штатах, якія не спачатку самой рэвалюцыі ці вайны за незалежнасць, а ўжо потым далучыліся. Вось гэтыя капітоліі штатаў таксама будаваліся ў вельмі тыповай архітэктуры. Амерыканскі парламент складаецца з 2 частак, з 2 палатаў. Ніжняя палата называецца так, як і ў Беларусі. Хто памятае, як беларускі парламент называецца? Ну, у Беларусі ніжэйшая палата гэта палата прадстаўнікоў, таксама як і ў Злучаных Штатах Амерыкі. Чым яны займаюцца? Перш за ўсё, гэта стварэнне законаў, па якім будуць жыць Злучаныя Штаты Амерыкі. Але такой да найважнейшай кампетэнцыі палаты прадстаўнікоў адносіцца стварэнне новых падаткаў і ўвогуле праца з бюджэтам. То бок, куды пойдуць грошы, якія падаткі ўводзім, якія падаткі мяняем і гэтак далей. Ён састаіць з 435 кангрэсменаў, якія абіраюцца кожныя 2 гады. То бок у Злучаных Штатах Амерыкі кожныя 2 гады абіраюцца прадстаўнікі у ніжнюю палату амерыканскага парламенту. Акрамя гэтага, акрамя прыняцця законаў, таксама ёсць у палаты прадстаўнікоў такая функцыя кантралюючая. Калі адбываецца нейкі скандал, ці вось, напрыклад, калі пачалася вайна Ізраіля-палестынская,
у мінулым годзе. Мы памятаем гэтыя сітуацыі, калі там кампусы амерыканскіх універсітэтаў былі там запоўненыя дэманстрантамі з палестынскімі флагамі, некаторыя універсітэты там уводзілі нейкія абмежаванні. І вось, напрыклад, амерыканскім кангрэсменам гэта вельмі не спадабалася, і яны зрабілі такія hearings, слушанні, у якіх выслухоўвалі рэктараў гэтых універсітэтаў, і там альбо крытыкавалі, альбо падтрымлівалі ў залежнасці ад іх уласных поглядаў. Вось палата прадстаўнікоў гэта ніжэйшая палата, якая займаецца стварэннем заканадаўства, але яна не адзіная. Гэтыя кангрэсмены звычайна належаць да двух палітычных партыяў. Гэта дэмакратычная партыя, якая у нашыя дні прадстаўляе такую гарадскую інтэлігенцыю, людзей з вышэйшай адукацыяй, але таксама, апроч гэтага, людзей з этнічных меншасцяў, то бок чарнаскурых, альбо, напрыклад, латынаамерыканцаў. Вось гэта партыя такая левацэнтрысцкая, больш ліберальная, але так было не заўсёды, бо гістарычна дэмакратычная партыя была вельмі папулярная на поўдні, менавіта ў тых штатах, дзе ваўсю квітнела нявольніцтва ці рабства. Вось. І дэмакратычная партыя праз некаторы перыяд сваёй гісторыі падтрымлівала ідэю рабства аж да таго, як паўднёвыя штаты прайгралі ў грамадзянскай вайне. Але дэмакратычная партыя таксама была вельмі кансерватыўная доўгі час, і яна вельмі доўга спрачалася таму, каб у Злучаных Штатах была адменена сегрэгацыя. То бок ажно да паловы 20-го стагоддзя чарнаскурыя амерыканцы і белыя амерыканцы, асабліва на поўдні, маглі нават не заходзіць у адзіныя бары, таму што яны былі там альбо толькі для белых, альбо толькі для чорных. Ось. Другая галоўная партыя гэта рэспубліканская партыя, партыя такіх капіталістаў, правая партыя, кансерватыўная па сваіх поглядах, але ў свой час выступала супраць рабства і была партыяй такіх прадстаўнікоў прамысловасці, індустрыялістаў, і была вельмі папулярная на поўначы. Поўнач у свой час быў прамысловы, а поўдзень, наадварот, больш такі сельскі. Рэспубліканская партыя цяпер гэта партыя, якая таксама аб'ядноўвае вельмі, здавалася б, вельмі непадобныя групы. З аднаго боку, гэта вельмі багатыя людзі, таму што рэспубліканцы выступаюць за зніжэнне падаткаў, зніжэнне сацыяльнай дапамогі, але з іншага боку, асабліва з 2016 года, пасля таго, як на чале рэспубліканцаў становіцца Дональд Трамп з яго ідэяй America First или Make America Great Again, да гэтай партыі далучаецца, яе староннікамі становяцца ўсё больш і больш прадстаўнікоў звычайнага такога працоўнага народу, які праз глобалізм, праз свабодны гандаль, на жаль, згубіў сваю працу. Гэта галоўныя партыі ЗША. Ці ёсць яшчэ партыі ў ЗША? Так, ёсць. Перш за ўсё, гэта лібертарыянская партыя, гэта партыя зялёных, таксама ёсць сацыялістычная партыя, але яны не вельмі папулярныя сярод амерыканскіх выбаршчыкаў, і перамагчы на нейкіх выбарах ці ў кангрэс, ці ў прэзідэнцкія, ці на прэзідэнцкіх, кандыдуючы ад гэтай партыі, будзе вельмі складана. У амерыканскай гісторыі неаднойчы былі спробы стварэння так званай трэцяй партыі, якая бы разбіла гэты дуаполь дэмакратаў і рэспубліканцаў. І найлепш за ўсё гэта атрымалася ў Тэадора Рузвельта, які там стварыў прагрэсіўную партыю, але яна была павязана на асабовасці самого Рузвельта, і таму, калі ён дышоў з палітыкі, прагрэсісты не стварылі вялікай канкурэнцыі у амерыканскім ландшафце палітычным. У палаце прадстаўнікоў, як і ў розных органаў улады, ёсць свае рэкардсмены. Вось. І я выбраў 3 амерыканскіх кангрэсменаў,
якія засядаюць у палаце прадстаўнікоў больш за 43 гады. То бок вось адбыліся выбары ў лістападзе 24 года, і яны таксама пераабраліся на наступны тэрмін. То бок яны будуць, ну, калі будуць жывыя, яны будуць кангрэсменамі аж да года 2027. То бок мы бачым, што там 30 год Лукашэнкі, ну, скажем так, гэтыя людзі ў палітыцы знаходзяцца значна больш, чым Александр Лукашенко. Вось. Лукашенко ў гэтым годзе адсвяткаваў 30-летні юбілей свайго прэзідэнцтва. Вось, а гэтыя людзі сядзяць у амерыканскім кангрэсе ўжо больш за 4 дзесяткі гадоў. Чаму так адбываецца? Звычайна гэта людзі з вельмі такіх округаў, вельмі ідэалізаваных. То бок, звычайна гэта людзі, у якіх няма натуральных канкурэнтаў. Вось, напрыклад, кангрэсмен Роджерс з штата Кентукі, ён паходзіць з вельмі такога сельскага округа выбарчага, і менш за ўсё ён набраў гадоў 30 таму, ён набраў 65%. Усе іншыя вынікі яго былі значна большыя. Нават некаторыя выбары праходзілі без канкурэнтаў, то бок ён быў адзіным кандыдатам і атрымліваў 100% галасоў. Такое таксама здараецца. Ну, вось гэта 3 рэкардсмены, якія сядзяць у амерыканскім кангрэсе больш за 40 гадоў. Таксама трэба падкрэсліць, што ёсць ужо дынастыі некаторых кангрэсменаў, там, не ведаю, дынастыя Кеннеді, шмат прадстаўнікоў прадстаўнікоў гэтай сям'і было і ў сенаце, і ў кангрэсе, і там ва ўладах розных штатаў, і нават цяпер сын Роберта Кеннеді хутчэй за ўсё стане міністрам аховы здароўя падчас прэзідэнцтва Дональда Трампа. Другой палатай амерыканскага парламента з'яўляецца... яшчэ павернемся да палаты прадстаўнікоў. З палатай прадстаўнікоў звязана не вельмі такая добрая для іміджа Амерыкі, назовем гэта так, сітуацыя як джеррымендеринг. То бок гэта маніпуляцыя межамі выбарчых акругоў з мэтай дасягнення палітычнай карысці для пэўнай партыі. Вось вы тут бачыце такую карыкатуру з другой паловы 19 стагоддзя. Вось тут намалявана тэрыторыя канкрэтнага штата, і казалася б лагічным, каб выбарчая акруга складалася з тэрыторый, якія знаходзяцца побач сябе. Ну, бо гэта натуральна, бо там мы маем больш-менш тыя самыя праблемы, больш тую ж самую, не ведаю, пагоду, гаспадарку і гэтак далей. Але для таго, каб было лепш для кандыдата ад канкрэтнай партыі, гэтая акруга малюецца такім чынам, каб яму было лягчэй выйграць. Вось, і мы бачым, што, вось, напрыклад, округ, які паказаны на гэтай карыкатуры, ён так трошкі абходзіць гэты штат і стварае такую выяву саламандры. Вось, таму увогуле гэты тэрмін з'яўляецца такім спалучнікам прозвішча губернатара Джеррі і ад слова саламандра, мандер, і вось атрымліваем джеррымендеринг. Напрыклад, вельмі падобная сітуацыя цяпер ёсць у штаце Чыкага, у штаце Ілінойс. У горадзе Чыкага ёсць выбарчая акруга, якая, ну, увогуле ніякай логікі не паддаецца. То бок, ну, вядома, там вось мы бачым на поўначы больш-менш сканцэнтраванае насельніцтва, на поўдні, але вось тое, што мы бачым на захадзе, ну, гэта не паддаецца ніякаму лагічнаму вытлумачэнню. Вось, але для чаго так сталася, каб кандыдату ад канкрэтнай палітычнай партыі было лягчэй перамагчы на гэтых выбарах. Цяпер пераходзім да сенату. Адкуль увогуле паходзіць сенат? Першым такім самым знакамітым сенатам з'яўляецца сенат Рымскай імперыі, дзе выступалі прадстаўнікі старэйшых сем'яў Рыма,
Гэта тытул перадаваўся ад отца там да сына, да ўнука і гэтак далей. Вось, амерыканскі сенат функцыянуе трошкі па-іншаму. Ён таксама, як і палата прадстаўнікоў, частка кангрэса, і таксама займаецца стварэннем законаў. Аніводны закон не можа быць прыняты палатай прадстаўніка без адабрання сенату, і аніводзін закон, які быў прыняты сенатам, павінен таксама быць прыняты палатай прадстаўнікоў. Хто такія сенатары? Гэта прадстаўнікі сваіх штатаў. На кожны штат іх толькі два, нягледзячы на тое, якое вы маеце насельніцтва. У Каліфорніі, у якой больш за 30 мільёнаў насельніцтва, два сенатара, і ў штата Вайомінг, у якім 600 тысяч насельніцтва, то бок у 10, ну амаль у 40 разоў менш насельніцтва, сенатараў таксама два. Для чаго гэта было зроблена? Для таго, каб, і гэта было закладзена ў амерыканскай канстытуцыі, для таго, каб вялікія штаты не навязвалі штатам малым свае ідэі і сваю волю. Калі, напрыклад, у палаце прадстаўнікоў колькасць кангрэсменаў залежыць ад насельніцтва, у Каліфорніі, напрыклад, 52 кангрэсмена у палаце прадстаўнікоў, а ў Вайомінга толькі адзін, таму што розніца відавочная, то ў сенаце ўсіх прадстаўнікоў па два з кожнага штата. У адрозненне ад палаты прадстаўнікоў, сенат не займаецца пытаннямі падаткаў і бюджэта, ён можа толькі там адабраць ці не адабраць ідэі палаты прадстаўнікоў, але сам ён ініцыяваць законы аб падатках не можа. З іншага боку, у сената зусім іншая функцыя. Дарэчы, гэтую функцыю падгледзелі аўтары беларускай канстытуцыі, якую прыймалі яшчэ ў 94 годзе. Не ў 94-м, 96-м. Калі вось паўстае Савет Рэспублікі як верхняя палата беларускага парламента, яму надаюцца паўнамоцтвы аб тым, каб выбіраць і зацверджваць некаторых беларускіх прадстаўнікоў урада, напрыклад, старшыню ЦВК, старшыню канстытуцыйных судоў, Вярхоўнага суда. І такая самая сітуацыя ў ЗША. Так, гэта прэзідэнцкая рэспубліка, так, прэзідэнт самы галоўны, але калі ён хоча зацвердзіць свой кабінет міністраў, ён павінен атрымаць падтрымку таксама сената. Таму, напрыклад, вось мы бачым цяпер прэзідэнт Трамп набірае новую каманду сваіх міністраў, і вось, напрыклад, быў кандыдат на генеральнага прокурора Мэтт Гетц, вельмі кантраверсійная такая асоба, неадназначная, і частка рэспубліканскіх сенатараў сказала, што не, мы не будзем яго падтрымліваць, і таму Трамп адмовіўся ад ідэі выставіць яго, зрабіць яго генеральным прокурорам. То бок у сената вельмі важная функцыя зацверджання найвышшых кіраўнікоў дзяржавы, міністраў, тых, каго мы называем. Акрамя гэтага, важна з'яўляецца таксама тое, што сенат ратыфікуе ўсе міжнародныя дамовы. Таму, напрыклад, калі мы хвалюемся тое, што США могуць выйсці з НАТО, США не могуць выйсці з НАТО без адабрэння амерыканскага сената. То бок нават калі там прэзідэнт Трамп раптам скажа, што не выходзім, усё роўна сенат павінен гэта пацвердзіць. І павінен гэта пацвердзіць значна вялікай большасцю, чым гэта ёсць у рэспубліканскай партыі цяпер. Як і ў палаце прадстаўнікоў, у амерыканскім сенаце таксама ёсць свае рэкардсмены. Рэкардсмены. Гэта, дарэчы, абодва рэспубліканцы, адзін з Айовы, другі з Кентукі. З Айовы Чак Граслі, які сядзіць у амерыканскім сенаце 50 гадоў. То бок, ён стаў сенатарам у 1974 годзе. Маёй мамулі, напрыклад, на той час было толькі 2 гады. То бок,
Міч МакКоннелл сядзіць у амерыканскім сенаце 48 гадоў. Цікавостак адносна амерыканскага сената, напэўна, найбольш такая цікавая, гэта так званая Candy Desk, чылі месца, на якім сядзіць, каля якога сядзіць амерыканскі сенатар. Усё пачалося з таго, што згодна з рэгуламенам у сале сенату нельга есці. Увогуле нічога. Але быў амерыканскі сенатар, які, ну, яму трэба было штосьці перабрацца чымсьці падчас доўгіх паседжанняў амерыканскага сената, таму што яны сапраўды могуць цягнуцца вельмі шмат, бо ў амерыканскім сенаце сенатар можа выступаць колькі ён хоча. Ну, то бок, там некалькі гадоў таму сенатар з Тэкасу Тэд Круз прамаўляў цягам, мне падаецца, 18 гадзінаў. То есть вось ён стаяў і распавядаў. Вось. Вы можете вось бачыць схему месца ў сенаце, і вось там жоўтым памечаная вось гэта Candy Desk. Гэта той стол, каля якога сядзеў вось той сенатар, які любіў частавацца цукеркамі. У адзін момант гэта стала так, што ён пачаў частаваць і сваіх суседзяў гэтымі цукеркамі. І цяпер вось на рэспубліканскай палове сенату стаіць вось гэта Candy Desk. Яна кожныя 2 гады пераходзіць іншаму сенатару, там сядзяць розныя сенатары. І звычайна здараецца так, што вось гэты стол напаўняецца канфетамі з таго штату, адкуль паходзіць гэты сенатар. Там, калі ён сенатар з Арызоны, то там будуць нейкія арызонскія цукеркі, там з Канзаса канзаскія і гэтак далей. Ну, але найважнейшай фігурай у Злучаных Штатах Амерыкі, паміма таго, што Кангрэс вельмі важная установа, з'яўляецца прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось мы прайшлі момант, калі прайшлі новыя выбары, быў абраны новы прэзідэнт, які ўступіць у сілу, які будзе інаўгураваны у наступным месяцы, 20 числа. У ЗША прэзідэнт гэта кіраўнік дзяржавы і ўрада, таксама галоўнакамандуючы збройнымі сіламі. Яго абіраюць кожныя 4 гады з магчымасцю пераабрання на яшчэ адзін дадатковы тэрмін. Адзіным выключэннем сярод амерыканскіх прэзідэнтаў, які быў абраны больш за 2 разы запар, гэта быў прэзідэнт Франклін Дэлано Рузвельт. Яго абіралі 4 разы. Чаму так сталася? Ну, перш за ўсё, ён першы раз быў абраны ў 1932 годзе, падчас Вялікай дэпрэсіі, пасля быў пераабраны у 1936. І калі падыходзяць выбары ў 1940 годзе, становіцца вядома, што хутчэй за ўсё будзе нейкі глобальны ваенны канфлікт, таму што там набірае моц агрэсіўная Японія, у Еўропе ўжо акупаваная Францыя, акупаваная Польша, ну, увогуле ўся Еўропа ўжо акупаваная. Вось, і яна пераабіраецца ў 40 годзе, і таксама потым пераабіраецца ў 44 падчас самой вайны ўжо. Ось, у гісторыі Злучаных Штатаў Амерыкі былі 2 прэзідэнты, якія маюць 2 нумары, то бок ён спачатку быў прэзідэнтам, потым перастаў быць прэзідэнтам, потым зноў быў абраны прэзідэнтам. Адзін прыклад, вось мы перажылі яго ў лістападзе гэтага года, калі Дональд Трамп павярнуўся ў Белы дом пасля 4 год у небыцця прэзідэнтам. А да гэтага так от удавалася толькі прэзідэнту Гроверу Клівленду ў канцы 19 стагоддзя. Такое пытанне да слухачоў. А ці ёсць у Злучаных Штатаў прэм'ер-міністр? Ну, вось той, хто з'яўляецца першым міністрам і займаецца працай кабінета міністраў. Як вы лічыце? Наверное, нет. Так, сапраўды. У Злучаных Штатаў няма ролі прэм'ер-міністра, таму што прэзідэнт з'яўляецца адначасова і кіраўніком усяго ўраду. Так, ёсць пасада віцэ-прэзідэнта,
Але гэтага з большасці цырыманіяльная пасада, і ён становіцца прэзідэнтам толькі ў канкрэтным выпадку, калі прэзідэнт перастае быць прэзідэнтам. Вось. Але кабінет міністраў гэта група вышэйшых службовых асобаў, якія дараджаюць прэзідэнту, якія дапамагаюць прэзідэнту ў кіраванні краінай, складаюцца з кіраўнікоў міністэрств, там, дэпартаментаў. Найбольш папулярныя міністры, той, што ў нашым разуменні міністры, гэта дзяржаўны сакратар, які займаецца знешнімі справамі, гэта міністр абароны. Але вось, напрыклад, у них няма міністра фінансаў, але ёсць як бы секретарь казначейства. То бок, калі мы узялі некі аналаг з нашай беларускай гісторыі, я б назваў гэта такім падскарбіем. То бок, той, хто сядзіць на treasury, на скарбе. Ось, як я казаў, кандыдаты на пасаду ў кабінеце міністраў павінны быць зацверджаныя, ухваленыя сенатам. І трэцяя галіна ўлады гэта Вярхоўны суд амерыканскі, незалежная, вельмі важная інстытуцыя для функцыянавання ўсіх Злучаных Штатаў Амерыкі. Як выбіраюць Вярхоўны суд? Вярхоўны суд складаецца з 9 суддзяў, якіх прызначае прэзідэнт, але яны таксама мусяць быць пацверджаныя амерыканскім сенатам. Чым яны займаюцца? Яны разглядаюць справы, якія могуць мець спрэчнае тлумачэнне, звязанае з Канстытуцыяй США. Ну, то бок, яны не могуць там сказаць, што не, гэты чалавек не віновен у забойстве, але на падставе некага прэцэдэнту, калі ён там быў несправядліва асуджаны, ці, напрыклад, кара, якую ён панёс, з'яўляецца непрапарцыянальнай, тады яны могуць адмяніць гэтае рашэнне суда. Увогуле, калі вы займаецеся ангельскай мовай ці вы любіце ангельскую мову, вельмі ўсім раю пачытаць рашэнне амерыканскага Вярхоўнага суда. Чаму? Таму што гэта яны настолькі дасканала валодаюць ангельскай мовай, што яны часам рашэнне суда зводзяцца да таго, як акрэсліць канкрэтнае значэнне канкрэтнага слова. Найважнейшыя рашэнні, якія былі прыняты, ну, я так толькі 4 такія найбольш цікавыя выбраў, якія прыняў амерыканскі Вярхоўны суд. Ну, Обергефейл супраць Ходжеса, 2015-16 год, які дазволіў роўныя шлюбы, той бок шлюбы таксама паміж аднаполымі партнёрамі на тэрыторыі ўсіх Злучаных Штатаў Амерыкі. Што цікава, тыя, хто уносіў зацверджанне, яны абапіраліся на 14-ю папраўку Канстытуцыі, да амерыканскай Канстытуцыі, якая адмяняла рабства і казала, што ўсе людзі роўныя. І вось на падставе гэтай папраўкі было прынята рашэнне, што і гэта таксама датычыцца і да шлюбаў. Тэхас супраць Джонсона. Гэта таксама вельмі цікавая справа, якая рашэнне амерыканскага Вярхоўнага суда сказала, што можна праводзіць дэманстрацыі і спальваць амерыканскі сцяг. Ну, як бы падавалася, што калі ты жывеш у Злучаных Штатаў, навошта спальваць амерыканскі сцяг, гэта не патрыятычна, гэтак далей. Але Вярхоўны суд пастанавіў, што гэта з'яўляецца праявай свабоды слова, і таму свабода слова гарантаваная першай папраўкай амерыканскай Канстытуцыі. Што цікава, таксама разглядалася, напрыклад, такая справа, я ўжо не памятаю канкрэтна, як яна называецца, але сутнасць заключалася ў тым, што вырашалася, ці можна дэманстраваць у нацысцкай форме. Ну, то бок там са свастыкай, з усім гэтым, у такім абмундыраванні нацысцкім. І Верховны суд таксама пастанавіў, што так, гэта можна рабіць, таму што гэта таксама адлюстраванне вашых
вашай свабоды слова, вашай свабоды выяўленняў. Ну і адно з астатніх цікавых рашэнняў Верховнага суда, студэнты супраць Гарварда, калі адмянілі так званы affirmative action, то бок гэта былі так званыя квоты на расавую прыналежнасць, каб у навучальных установах вышэйшых у Злучаных Штатаў былі прадстаўнікі розных этнічных груп, розных сацыяльных групаў і гэтак далей. І вось амерыканскі Верховны суд пастанавіў, што гэта несправядліва ў дачыненні да астатніх да рэшты сацыяльных і этнічных групаў. Прэзідэнт Трамп з'яўляецца тым прэзідэнтам ЗША, які мае з судовай сістэмай найбольшае дачыненне. Ось, і таму адзін з астатніх працэсаў супраць Трампа, які дайшоў да Верховнага суда, был Трамп супраць Андерсона. Гэта, па сутнасці, Трамп супраць Каларада, таму што штат Каларада сказаў, што Трамп не можа балатавацца ў прэзідэнты, таму што 6 снежня 2020 года, калі вось гэта былі замешкі перад Капітоліем, ён не мае права балатавацца, таму што ён заахвочваў людзей да паўстання. І вось на чым палягала ўся справаздача гэтага велізарнага працэса судовага. Вось я прывёў чатыры словы. Вы зможаце розніцу паміж імі зразумець? Вось калі вывучаеш проста ангельскую мову, коуп гэта такое паўстанне. Insurrection, таксама паўстанне. Rebellion – паўстанне. Riot – таксама некая замешка, некае паўстанне. То бок нам, тых, хто размаўляе беларускай, польскай, рускай мовай, украінскай, гэта ўсё больш-менш тое ж самае. Але амерыканская судовая сістэма пабудавана так, што вось як напісана ў Канстытуцыі, што там тыя, хто праводзіць да insurrection или rebellion, яны не маюць права прызначацца ці выбірацца на пасады федэральныя ці некія лакальныя. І вось у вердыкту амерыканскага Верховнага суда 9 суддзяў вельмі адукаваных, сапраўды вялікія інтэлектуалісты, вось яны апісвалі ў сваім рашэнні, ці з'яўляецца тое, што зрабіў Дональд Трамп, insurrection или rebellion, ці з'яўляецца чымсьці іншым. І вось на падставе гэтага іхняга разумення значэнняў слова riot ці паўстанне было прынята рашэнне, што Дональд Трамп можа балатавацца на наступны тэрмін. Таму, калі вы хочаце дасканала ведаць ангельскую мову, такога менавіта пункта гледжання філасофіі мовы, філасофіі розума, вельмі раю чытаць вердыкты амерыканскага Верховнага суда, таму дасканала значэнне кожнага слова можна будзе ведаць. Выбары. Тое, без чаго не існуе ніводная дэмакратыя, амерыканская таксама. Вельмі важны працэс для грамадзян Амерыкі. Каго абіраюць амерыканцы? Яны абіраюць усіх, амаль усіх. Калі мы говорим аб федэральным узроўні, гэта прэзідэнты, віцэ-прэзідэнт, сенатары, кангрэсмены. Калі мы говорим аб штаце, губернатар, кангрэсмены штату, сенатары штату, прокурора штату таксама выбіраюць, дзяржаўнага сакратара, падскарбія, і ў некаторых штатах выбіраюцца суддзі. То бок, напрыклад, некалькі гадоў таму былі выбары ў суд Міннесоты, і гэта стала самай дарагой выбарчай кампаніяй суддзі ў Злучаных Штатах, таму што там была сітуацыя 4-4, і вось 9-й суддзя, ён бы мог вырашыць, у які бок пойдзе судовая сістэма ў Міннесоце. І на ўзроўні акругоў, то бок такога найменшага адміністратыўнага дзялення, выбіраюцца мэры гарадоў, адукацыйныя камісіі, так званыя Board of Education, шэрыфы, то бок старшыні мясцовай паліцыі. Вось уявіце, калі бы ў Беларусі можна было б выбіраць
там старшыняў мясцовай міліцыі ці паліцыі, мясцовых суддзяў раённых. Ну і таксама выбіраюцца саветы гарадоў, саветы вось гэтых небольшых каунці чи раёнаў. Як адбываюцца звычайна выбары? Па сутнасці, кожны чалавек можа кандыдаваць, ну, калі ён грамадзянін адпаведна. Усё пачынаецца, ну, вось калі мы возьмем минулый выборчий цикл, то бок выборы 24 года, все пачынаецца з анонса кандыдатуры. Ну, то бок, я хочу балатавацца. І звычайна гэта можа адбывацца ў любы дзень за апошнія 4 гады, то бок ад апошніх выбараў. Потым ты там збіраеш грошы на ўсё гэта, праводзіш некую кампанію, сустракаешся з выбаршчыкамі. Потым надыходзіць этап праймерыз. Што такое праймерыз? Гэта выбары ў рамах адной партыі. Рэспубліканскай, дэмакратычнай, лібертарыянскай, зялёных, усіх. Яны больш-менш аднолькавыя. Што гэта значыць? Ну, то бок, калі ў цябе ёсць канкурэнт з тваёй жа партыі, які таксама хоча балатавацца, ну, напрыклад, у кангрэс ад тваёй мясцовасці, вы разам стаіце перад выбаршчыкамі, і выбаршчыкі вашай партыі галасуюць, вось каго яны хочуць бачыць у галоўных выбарах. Ну, адпаведна, там, альбо вы перамагаеце, альбо вы прайграеце. Калі вы перамагаеце, вас зацверджвае партыя, вы атрымліваеце там нейкія партыйныя грошы на вашу кампанію, праводзіце агітацыю, якая вось ідзе там цягам амаль не скончваецца. У лістападзе звычайна адбываюцца выбары. Ну, вы там, напрыклад, калі вы выйгрываеце, вы не можаце пайсці ў адпачынак, таму што праз некалькі месяцаў вам уже трэба пачынаць гатавацца, падрыхтоўвацца да наступных выбараў. Чаму? Таму што заўсёды ёсць палітычная канкурэнцыя. Насамрэч, выбары ў Злучаных Штатах ніколі не спыняюцца. Добра, але калі вы не хочаце балатавацца ад адной з партыяў, ці, напрыклад, не хочаце, ці прайгралі праймерыз, але вельмі хочаце стаць кангрэсменам, ёсць опцыя. Ну, вядома, у кожным штаце яна там трошкі па-свойму выглядае, але ў Амерыкі ёсць вельмі цікавая ідэя, так званыя кандыдаты write-in. То бок, калі мы атрымліваем бюлетэнь, мы можам упісаць абсалютна любую асобу. Каго мы хочам. Хочам сябе, хочам там, свата, брата, кума, жонку, каго мы хочам. І вось, напрыклад, у гісторыі Злучаных Штатаў Амерыкі здаралася так, што у 2016 годзе сенатаркай ад штата Аляска зноў абіраецца Ліза Муркоўскі. Амерыканская сенатарка польскага паходжання, яе прадзед эміграваў з тэрыторыі Польшчы. Але яна прайграла выбары ў рэспубліканскіх праймерыз. І таму вырашыла кандыдаваць вось як кандыдат, якога упісвае насельніцтва. Ну і ведаеце, для нас падаецца, што прозвішча Муркоўскі не вельмі цяжка для нашага славянскага вуха. Але вось для амерыканцаў гэта сапраўды славянскія прозвішча, гэта даволі складаная гісторыя. І яна праводзіла працягам паўгады агітацыйную кампанію таго, як правільна ўпісваць яе прозвішча ў гэты бюлетэнь. Ну і выніку яна перамагала на гэтых выбарах і дагэтуль з'яўляецца сенатарам ад штата Аляска. Ну, вось апошнія выбары, якія адбыліся ў ЗША 6 лістапада 2024 года, выбіраліся прэзідэнт, кангрэсмены, сенатары, таксама губернатары некаторых штатаў. Што адбылася? Адбылася не тое, што нечаканая, але вельмі ўпэўненая перамога рэспубліканцаў. Чаму так сталася? Ну, перш за ўсё, рэспубліканцы на працягу 4 гадоў распрацоўвалі сваю новую базу выбаршчыкаў, то бок гэта ўжо не толькі белыя людзі, але таксама і так названыя каляровыя, асабліва лацінаамерыканцы ці чорнаскурыя. Акрамя гэтага, дэмакраты спаўняюць некалькі памылак такіх вельмі ўплывовых. Спачатку Джозеф Байден кандыдуе, потым ён не кандыдуе. Камала Харрыс
мела свае плюсы, але таксама мела свае мінусы. І таму Дональд Трамп вельмі ўпэўнена перамагае ў выбарах і вяртаецца ў Белы дом пасля 4 год будучы вольным палітыкам. У палату прадстаўнікоў таксама адбываліся выбары, таксама перамаглі рэспубліканцы, але яны згубілі некалькі месцаў у параўнанні з папярэднімі выбарамі. І таму іх кантроль над палатай прадстаўнікоў вельмі такі няўпэўнены. Таму калі там 1, 2, 4 кангрэсмены адмовяцца падтрымліваць закон, то гэта можа стаць вельмі вялікай праблемай для рэспубліканскай адміністрацыі. Усё ж такі у Злучаных Штатах Амерыкі вось гэта аўтаномія дэпутатаў, яна вельмі вялікая. Іх незалежнасць, самастойнасць вельмі вялікая. Але яшчэ большая незалежнасць, самастойнасць ёсць у амерыканскіх сенатараў, таму што яны прадстаўляюць цэлыя свае штаты, маюць ужо спрытную такую выбарчую машыну, грошы на кампанію. І ў сенат таксама перамаглі рэспубліканцы, здабыўшы 4 дадатковыя месцы. Але калі мы там згодна з нашымі там палітычнымі поглядамі там неяк асцерагаемся таго, што зробіць Дональд Трамп, гэтага не трэба асцерагацца, таму што вось сенат гэта той элемент вот сістэмы check and balances, гэтых супрацьвагаў, якія дапамогуць трымаць амерыканскую выканаўчую ўладу ў такіх больш-менш прыстойных рамках. Ну і наконец нашага выкладу. Я адкрыты да вашых пытанняў, але таксама хачу задаць вам два пытанні. Як вы думаеце, як зменіцца амерыканская палітыка адносна нашага рэгіёну, цэнтральная і ўсходняя Еўропа? І ці можам мы лічыць Злучаныя Штаты Амерыкі лідарам свабоднага свету, так як гэта было раней? Вось таму я прапаную адкрыць дыскусію, калі у вас ёсць жаданне аб гэтым паразмаўляць. У вас ёсць нейкія пытанні наконт Злучаных Штатах Амерыкі, з вялікім задаваленнем адкажу на вашыя пытанні.